Добрый день. Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде. Дякую. Шановные сябры, поважаныя магіліўчане, дазвольце першае пасяджэнне другой Магілёўскай раённай канферэнцыі аб'явіць адкрытым. Прашу устаць калі ласка, пры выкананні гімна нашай грамады. Паважаныя сябры, зараз дазвольце мне выступіць з маім дакладам на сённяшнім пасяджэнні. Дзякуй. Паважаныя дэлегаты, шаноўныя госці. Другая Магілёўская раённая канферэнцыя адкрылася ў той момант, калі поўным ходам пачынаецца навучальны год. Усе з вас кожны будні дзень адпраўляюцца ў школу, каледж, гімназію, каб атрымаць добрыя, сапраўдныя веды, якія спатрэбяцца ў жыцці. Але разам з гэтым дзейнасць грамады вучняў для кожнага з вас не павінна адыгрываць другую ролю. Вартасць адукацыі намі не аспрэчваецца, але нейкую пэўную ролю грамада павінна іграць у вашым жыцці. Выражу упэўненасць, што ў ходзе другой раённай канферэнцыі мы знойдзем тыя гарады і мястэчкі, якія вартыя нашага наведвання. Нельга выключаць і мэты нашай паездкі, пашырэнне грамады, азнаямленне новых сяброў і знаёмых вашых з дзейнасцю арганізацыі. Без якаснай асновы паездкі не адбудуцца. Менавіта таму запрашаю вас актыўна ўключацца ў дыскусіі на канферэнцыйных сходах, якія будуць злажвацца кожны тыдзень. Чацвёртая агульнаарганізацыйная канферэнцыя даказала унікальнасць Магілёўскага раённага камітэта ў справе пашырэння суполкі. Тыя, хто ўдзельнічаў у паездцы ў вёску Брылі, не толькі даказалі, але і паказалі ім магчымасці і жаданне ў дадзенай справе. Райкам ужо выйшаў наперад па гэтых паказчыках. Яшчэ летам у грамаду з актыўнай дапамогай Даніла Вячеславовича Максакова прыбыў новы чалец Мікіта Андрэевич Жораў, які і не так даўно наведаў закрыццё 4-й канферэнцыі ў МРК і 20-й пленум камітэта. Такая тэндэнцыя павінна захоўвацца ўсімі намі для далейшай будучыні і развіцця нашай грамады, каб стварыць яе вядомы дыскусійны клуб беларускіх вучняў. Дзякуй. Летні перыяд выдаўся для ўсяго аб'яднання вельмі плённым, вельмі добрым. З чэрвень па жнівень гэтага года працягвалася праца 4-й канферэнцыі, якая знайшла шляхі прагрэса ў справе пашырэння шэрагу. Па рашэнні мінскіх дэлегатаў гарадскі камітэт сталіцы прызнаў, што спробы правядзення пашыральніцкай палітыкі не з'яўляюцца мэтазгоднымі ў Мінску. Усё адказны за працэс, ход палітыкі атрымаў менавіта Магілёўскі раённы камітэт. Гэты тэзіс стаў умовай адкрыцця і далейшага правядзення сённяшняй нашай канферэнцыі. А вынікам яе павінна стаць якаснае масавае пашырэнне грамады. Ведаючы патэнцыял усіх райкамаўцаў, складана будзе сказаць, што ў нас нічога не атрымаецца. Жнівеньская паездка ў Брылі, пра якую я адзначаў раней ва ўводзінах, стала пачаткам новага этапа ў палітыцы пашырэння шэрагу. Сама ж палітыка пачалася яшчэ ў далёкім снежні 2017 года, калі 12-й з'езд аб'яднання адзінагалосна прыняў такое рашэнне. Далей рушыла ўслед і некаторая частка грамадаўцаў, якая прымала ўдзел у асіповіцкіх, аршанскіх паездках. Дадзены накірунак палітыкі спыніў сваё існаванне менавіта ў сярэдзіне года. Ён быў прызнаны надта дарагім і надта неэфектыўным. Ужо на 18-м з'ездзе ў Мікалаіўцы-2 дэлегаты ізноў жа адзінагалосна прагаласавалі за абноўленую догму ў пашырэнні. Вось так і нарадзіўся прынцыпова новы накірунак палітыкі.
Ён ужо даказаў сваё права на існаванне, будзе прыносіць добрыя вынікі і вялікі плён і раённаму камітэту, і ўсёй арганізацыі. Таму запрашаю вас праяўляць ініцыятыву, бо ў нашым выпадку яна з'яўляецца сапраўдным рухавіком развіцця і прагрэса ўсёй грамады вучняў. Шановныя сябры, другая магілёўская канферэнцыя стала другой па ліку канферэнцыі, якая ладзіцца толькі ў МРК. Першая па ліку адкрылася і закрылася летам мінулага 2017 года. Яна не мела выразна азначаных мэтаў і ўтрымлівала даклады некаторых райкамаўцаў аб агульных становішчах грамады. Даніла Вячеславовича Максака, Фёдора Владимировича Богомазова. Сёння жа мы далі пачатак новай канферэнцыі з выяўленымі накірункамі і мэтамі і будзем ісці па адзінаму шляху. На дадзены момант плануецца правядзенне 3-4 пасяджэнняў на выходных. Ужо наступнае пасяджэнне стане дыскусійнай пляцоўкай для ўсіх вас, для ўсіх без выключэння дэлегатаў. Вашы выказванні на тэму пашырэння дапамогуць усёй грамадзе. А на 3-м пасяджэнні мы ўжо складзем спіс гарадоў і вёсак для візітаў у пашыральніцкіх мэтах. Ад імя ўсяго кіраўніцтва будзе выражана падзяка ўсім, хто прымае ўдзел у дэбатах і хто будзе выказвацца па тэме канструктыўным чынам, прапаноўваючы новыя населеныя пункты для паездак. Такімі крокамі усе вы, кожны з вас, можа пасадзейнічаць і пасадзейнічае правядзенню палітыцы пашырэння шэрагу і ўзмацне і будзе ўзмацняць свае пазіцыі. Пазіцыі раённага камітэта ў рамках усёй нашай грамады вучняў. У заключэнні майго даклада я б хацеў павітаць чальца Мінскага гарадскога камітэта Артёма Владимировича Шлапакова у Магілёўскім райкаме ад імя усіх дэлегатаў схода. Прымаючы удзел у канферэнцыі ў якасці госця, ён атрымлівае новы вопыт і больш ведаў пра жыццё Магілёўскай раённай арганізацыі ў складзе суполкі. Таксама дазвольце мне падзякаваць усім дэлегатам за іх прыбыццё на адкрыццё канферэнцыі і выразіць упэўненасць, што разам мы зможам здзейсніць рэвалюцыю пашыральніцкую і рэвалюцыю у думках усіх чальцоў нашага аб'яднання у рамках усёй грамады. Дзякуй за ўвагу. Паважаныя сябры, дазвольце мне падзякаваць вам за сённяшняе прыбыццё яшчэ раз і аб'явіць закрытым першае пасяджэнне другой Магілёўскай раённай канферэнцыі. Дзякуй. Вялікі дзякуй.